Усіх шчыра вітаю з вёскі Кухцічы, што на Уздзеншчыне. Тутака цячэ маляўнічая рэчка Вуса. Тутака нарадзіўся і жыў беларускі паэт Кастусь Шавель. Адзін з ягоных прыгожых вершаў і хачу зараз вам прачытаць. З роздуму. Прыгажуні прыроды сын, у юнацтве шаптаў я шчаслівы: «Дзякуй, продкі, вам за лясы, што так добра для нас збераглівы. За яліны, за сосны, дубы, шумны гай над ракой берасцяны, баравінавы пах і грыбы, сіняву верасоў на палянах. Часта летам хадзіў у луку і заўсёды там думаў шчаслівы: Дзякуй, продкі, вам за раку, дарагое люстранае дзіва. Рыб срабрыстыя касякі, сонца ў сініх затоках і тонях, вербы, вольхі, што ўздоўж ракі, і рыбалкі мае на сутонні. Супакойваўся пошум дзянны, туманом засцілалася рэчка, пахлі папаратнік вадзяны і настой з чырванелых парэчак. Я выходзіў касіць лугі з той жа думай, лагоднай, прывычнай: Дзякуй, продкі, за дарагі луг мурожны наш медунічны, што стракатым абрусам залёг уздоўж зігзагаў рачных і пецель. Дзякуй, продак, што добра збярог усё, што дорага гэтак на свеце. Сёння іду ля спрамлённай ракі у неспакоі ад думы загадкі. А ці ж добра мы робім, браткі, што нам скажуць пра гэта нашчадкі? Нам на свеце ўсё па плячы, падуладны і зоры, і годы. Ці ж навучымся мы берагчы хараство залатое прыроды?